Прывітанне сябры, не так давно, а менавіта 26 красавіка была чарговая гадавіна трагедыі на чарнобыльскай атамнай станцыі. Магчыма, у сувязі з гэтым мой знаёмы відэааператар Міхась Аршынскі размясціў у сябе на канале відэо, якое называецца «Чарнобыльскі шлях у 99 годзе ў Магілёве». Вельмі цікавае відэо архіўнае, якое здымаў ягоны бацька, наш знакаміты магілёўскі відэааператар Вадзім Аршынскі, на жаль, ужо пакойны, трагічна загінуўшы. Прайшло больш за 20 гадоў, 21 год. Было вельмі цікава, конечно, паглядзець гэтае відэо, успомніць, як кажуць, маладосць, пабачыць знаёмых людзей, сяброў сваіх, ну і ввогуле ўзгадаць гэтыя падзеі канца 90-х гадоў, калі палітычнае жыццё ў Магілёве яшчэ, калі не віравала, но было даволі актыўным. Нам тады ўдавалось праводзіць даволі значныя, даволі масавыя акцыі. І давайте паглядзім разам, як гэта выглядала, а я пракаментую, прынамсі, што адбывалось, як і людзей знаёмых, каго пабачыў, адзначу на гэтым відео. Поехали. Вы же нас вам не стыдно? Нет, так подождите, вы нас оскорбили сейчас первым. Прямо. Вось гэты мент, не ведаю яго прозвішча, не памятаю. І ён скардзіцца, што яго зневажылі. Не памятаю, у чым яго там зневажылі, але вось на гэтых першых кадрах мы бачым Анатоля Фёдорова, які кіраваў тады працэсам гэтай акцыі. Ягоная жонка Валя Іванова, і купа людзей, таксама вядомых. Ось бачны Станіслав Суднік. Здаецца, Володя Таборка, журналіст Белапана, прозвішча не памятаю, здаецца, Карманаў. Дядька са свабоднага прафсаюзу. Фёдоров пужае іх тым, што мировая прэса будзе ўсё ведаць, што там адбываецца. Значыцца, што адбываецца? Мы ідзем уздоўж кітайскай сцяны. Давайте ад пачатку, што там увогуле планавалася, што адбывалася. У той час, напрыканцы 90-х, уже былі фактычна забароненыя масавыя акцыі, у тым выглядзе, каб іх вольна праводзіць. І таму было прынята рашэнне правесці масавую акцыю, якая выглядала не як масавая акцыя, звычайны праход людзей па вуліцы, але даволі масавы і вось у такіх спецыфічных накідках. Фактычна мы бачым, што ў нас тут няма ніякіх лозунгаў, сцягоў, там ніхто нічога не выгуквае. Вось Мікола Іванов, здаецца, раздае нейкія ўлёткі, мы там друкавалі. Вось гэта я, вось гэта Фёдоров, мы нешта там абмяркоўваем, гэта Васіляў Раменка. Дальше будзе бачна. Значит, людзі мусілі прайсці ў пэўных накідках, якія б адразу паказвалі, што да чаго, да якой даты гэта ўсё прымеркавана. І таму былі пашытыя такія накідкі. Дзякуй нашым жанчынам і з БНФ фронту, і, здаецца, з прафсаюзаў жанчыны падключыліся і пашылі вось гэтыя накідкі. А Валера Разумаў, наш мастак, потым набіў вось гэтыя радыяцыйныя значкі і з адваротнага боку, здаецца, крыжы такія. І ў гэтых накідках мы пайшлі, я думаю, што там пад 100 чалавек было, прайшлі па цэнтры горада, па вуліцы Першавальскай, міма вот нашай гэтай кітайскай сцяны да царквы. Давайте паглядзім. Гэта знакаміты наш праваабаронца Сергей Бадоўскі, на жаль, таксама ўжо не жывы. Вось тут характэрны кадр, я гляджу на гадзіннік. Чаму? Таму што, глядзіце, якая ідэя была. Мы замовілі тады ў царкве паніхіду, памінальную службу па ахвярах Чарнобыля. Яна была замоўлена роўна на 18 гадзін, і мы падгадвалі так, каб падысці да царквы менавіта ў гэты час. То бок, калі б мы утварылі натоўп там у цэнтры горада каля царквы, гэта царква трох свяціцеляў у самым цэнтры, вось тады б, хутчэй за ўсё, былі прэтэнзіі міліцыянтаў да нашага боку, што мы праводзім нейкую масавую акцыю. А так мы ідзем сябе і ідзем, да? А вось гэтая накідка, это проста элемент адзення. Чаму я магу там насіць з нейкім там адзідасам ці найкам, а чаму я не магу насіць вось гэтай эмблемай? Такая была ідэя, і мы меркавалі, мы разлічвалі так, каб падысці канкрэтна да 18 гадзінаў і нігдзе больш не тусавацца там на вуліцы. Таму я і гляджу на гэты гадзіннік. Сейчас наоборот разбегутся.
Колонна перебирает. Ну, там бачны прадстаўнікі ўладаў, якія на гэта ўсё назіраюць, но нас асабліва не чапалі, акрамя вось таго інцыдэнту на пачатку акцыі. Гэта яшчэ былі шапікі на першамайскай, хто памятае. Як мы бачым, даволі шмат вось гэтых улётак раздалі людзям. А гэта ўжо адбываецца, давайте іншы кадр возьму. Гэта ўжо адбываецца так званы ланцуг памяці. Напэўна, трохі цішэй зраблю. Ланцуг памяці уздоўж кітайскай сцены, уздоўж першамайскую. Гэты час уже пасля службы, трохі прыцемкі такія, і мы вырашылі запаліць свечкі і выцягнуцца вось у такі ланцуг уздоўж самай ажыўлёнай нашай вуліцы, каб максімум людзей нас пабачыла. Таму зараз мы будем строіцца ўздоўж гэтай першамайскай. Так, каго я тут бачу? Надя Батилова. Фёдоров командуе. Не, все ж таки товарищи міліцыянты зноў до нас дакалупались, папярэджваюць зноў Фёдорова об адказнасці, але ён тлумачыць, што ніякай масавай акцыі не адбываецца. Фармальна цяжка сказаць. Хутчэй за ўсё, з-за адсутнасці лозунгаў, нейкай сімволікі, то магчыма яна юрыдычна і не адбывалась. Ну, яны яго папярэджваюць. Так, давайте глянем, хто у нас тут. Шмат людзей ведаю. О, Дзяніс Мельянцоў, зараз знакаміты аналітык палітычны Дзеніс Башкіраў са сваёй дзяўчынай. О, Валера Разова, мастак, які раз такі набіваў з гэтай эмблемы на ўсе гэтыя накіды. Сябра БНФ, да, вельмі добры чалавек быў, на жаль, памёр вельмі рана ў 2004 годзе напрыканцы лета. Там зусім была цьмяная гісторыя. Олег Дячков, зараз старшыня Магілёўскай абласной ТБН. Мельянцоў прайшоў. Марына Ірхо, вядомая спартоўка Магілёўская, зараз у Парыжы жыве. Лазарев са сваім сябрам, прабач, не памятаю прозвішча, маладыя зусім. І Фёдоров кіруе працэсам. Значит, глядзіце, свечкі там мы набылі, раздалі, але забылі, што яны капаюць, аплаўляюцца. І ў гэтым была такая невялічкая праблема. Наступны раз мы зрабілі такія папяровыя кружочки, раздалі людзям. А ў 99-м годзе, ну, першы раз у такім фармаце адбывалася акцыя, таму это былі проста свечкі. Ну, відэазапіс не перадае таго, што гэта ўжо былі такія суценкі, і вось гэтыя вагенчыкі, яны былі даволі заўважныя. У той час уже каля 19 гадзін вечара. Гэта Лена Барысова, рэдактарка, журналістка тэлеканала Магілёў-2. Гэта Станіслав Суднік, наш вядомы журналіст, на жаль, таксама ўжо не жывы. Зноў Лена Барысова. Гэта спадар Ігор Мухін, бард на той час, зараз не ведаю, ці займаецца ён музыкай, но гэта, здаецца, спецслужбоўскія аператары. У іх, дарэчы, пэўна, самы вялікі архіў відэазапісаў акцыяў магілёўскіх дэмакратаў на той час. Это Буракова лесь, на жаль, тут не бачна. Якасць такая. Ну, выглядала гэта ўсё ўнушальна, да? Уявіць сабе, некалькі соцень метраў, напэўна, можа, метраў на 200, расцягнуўся гэты ланцуг. Многія з дзеткамі прыйшлі, фанаты прыйшлі магілёўскія, нават скінхеды. Гэта кіраўнік Магілёўскага маладога фронта на пачатку 2000-х. Бляха, прозвішча не памятаю. Это дядька со свободных профсоюзов.
Візуальна большасць людзей ведаю, але па прозвішчах, на жаль, зараз не назову. Это хлопцы з прафсаюзаў, гэта я. Малады, стройны, вусаты. Хорошо. Надя Батилова. Это хлопцы з маладого фронту. Гэта Мікола. Ну ўсё. Так што дзякую Михаилу Аршынскаму. Калі жадаеце, можете падпісацца на ягоны канал. Можете подписываться на мой канал. Будзе шмат цікавага. Яшчэ распавядзем і гісторыі, і парагаворым пра сучаснасць. Карацей, да новых сустрэч.